Польские казки и поданни. Про коваля да чорта. Давным-давно, а може и не так давно, за горами, за лясами, а може неде недалеко, жил себе вельми прагны да грошы шляхтиц. И был его вялизный маёнток, и он займал посаду старосты, якую выкрыстовывал деля уластных мэтов. А король был... Король был далёка, и тому старосток пил с королевских законов. Кировал несумленно, да подданных был безлитосный, по ночах болевал со своими сябрами, а у день спал. Выдавал свои уластные законы про то, что пеўням можно спевать только после обеду, те, что козы повинны прыкидываться оленями, и так далее. Виват, староста! Нам пора, ясновельможные. Гей, у лес! У лес! У лес! У лес! Гэтые шотландцы николи ничего не мают. А лишь ваша милость, у их добрый конь, германский. Цудовный, соправдный скарб. Вы спадарычна, так одна по лесе ходите. Волков не боитесь? Не, не боюсь. Бо сёння серада, а по серадах волков нема у лесе. Так загадал наш староста. А злодеяў вы не боитесь? Не, не боюсь. Бо моя бабуля, баба Яга, сказала... Усе подданные с непокоем назирали за бандой старосты. Только одну вёску ён аминаў здалёк, Войтихова, названая так ад роду кавалёў, что там жили. Яны были дужыя, справядлівыя, их усе паважалі, яны не баяліся нікога, нават чартей. І нават калі які спрабаваў страшыць, яны прыкоўвалі яго да вярбы, што расла ля кузні. Вітаю вас, шановны староста. Чым магу служыць? Можа, бляхі на кабыле патрэскаліся? Не, даражэнькі, мы сюды на хвільку, у пагоні за свіннямі. Якімі, ваша міласць? І менавіта, якімі, спадарства? Дзікімі, васпане. Так, дзікімі. Сёння ж аўторак, яны па аўторках не дзікія. Яны ў хлявах пры кармушках. І праўда, я зусім забыў. І бывайте, каваль, мяне клічуць дзяржаўныя справы. Час навесці парадак у гэтай вёсцы. Рацыя! Рация! Звычайный коваль, а люди его шануют, як воеводу. И что с ним робить, ясновельможные? Горячим железом его припячи. Что это за кара, он же коваль? Перемянить его у рапуху. Гордусим иншая каска, дурань. Зняволить. А як? Я придумал, это не просто. Не малявать его в мультфильме. Доволі, баязліўцы, ён же герой гэтай казкі, прэч з вачэй маіх. З кім даводзіцца граць у гэтым фільме? Я куплю пашану за золата,
Так, только золото мне допоможет, только откуль яго взять? Доведется душу чорту продать. Вітаю, староста. А ты кто такий будеш? Вы меня выкликали, я чорт Барута, до ваших послугаў. Что, правда? Ну, покажи, на что ты здольный. Я беру все. Не так хутка, сперша подпиши домову. Золото твое, але праз год, коли ты перестанешь быть старостом, ты будешь мой. Так вось староста, у якога золота было колькі душа пожадае, марнатравіў каралеўскія ды чортавы дукаты. Ён купіў сабе за золата пашану людзей, такіх самых, як ён. Але час няўмольна мінаў. Вітаю тебе, староста, гэта я, Барута. Я вернуся, каб забраць тебе, як дамаўляліся. І што з таго, што мінуў год? Я надалей староста, бо людзі мяне шануюць ды п'юць мой мёд. А значыць, умова дамовы не была споўненая. Тому иди ты, дьявол, до чорта! Гэтым разом ты выкрутился с подару староста, адвокатскую штучкою, але я гэтага табе не дарую, до побачэння. Змяніце декорации. Мне гэта падабаецца. Яму зубы баляць, ці што? Няхай ідзе да каваля. О, рацыя. Чым магу вам дапамагчы, шаноўны адвакаце? Я прыйшоў да цябе, шаноўны каваль, каб ты мне дапамог пакараць старасту, які прыгнятае сялян. Ой, здаецца мне, што вы прыйшлі з уласнымі мэтамі, шаноўны Барута. Дзякуючы тваёй мудрасці, можна абладзіць і маю, і вашу праблему. Старасту трэба пакараць. Як жа, шаноўны Барута? Толькі кароль мае ўладу караць старасту. Тады хадзем разам да караля. Каваль Войцех ды адвакат. Пякельніцкі, да вашых паслуг. Па справе крылы старасты ў дачыненні да падданых ды пасады, якую... Ведаю. Да нас даходзілі весткі пра нікчэмнасць старасты, але каб пакараць яго, патрэбны грунтоўны доказ ягонай віны. Будзе вам грунтоўны доказ, ваша вялікасць. А як ты яго здабудзеш, каваль? Вы ж высылаеце сказны дукаты на будову новага замку. Замест дукатаў мы пакладзем у скрыню манеты з жалеза, якія я выкую, а спадар-адвакат вядомымі яму спосабамі іх пазалоціць. Так, фальшывыя дукаты будуць свяціцца так доўга, пакуль не трапяць на вочы вашай вялікасці. Ха-ха!
Ох, это ж королевская посылка. Як добра. Мне якраз треба йти до короля, каб отдать у казну собраные податки. Я отдам королю его власные дукаты. Ты наймудрейший наш староста. Можно мне нечто сказать? Не, не теперь. Ну, чому вы николи не дозволяете мне скончить? О, не. Вы пошкодуйте, я ведаю конец казки. Гэтая казки ты своей бабуле расповядай. Ось, ваша великость, податки за минулый год. Чому так мало, шановный староста? Сяляне, ленивые шельмы. Працавать яны не хочуть, ваша великость. А выдатки у меня невеликие. Я только на гусиные перы 2000 дукатов выдал. Хоть гуси и были у промоции. Але гэтае золото найвышэйшага гатунку. Гэткае тяжкае і зерніць, як зіхаціць. Не, гэта немагчыма. Гэта нейкі чортаў фокус. Фокус ціне, але гэта жалезны доказ вашай бессаромнай прагнасці да грошай да шуканства. Адлупцаваць яго ды ўсю ягоную кампанію. Ваша вялікасць, гэта быў такі сцэнар. Ваша вялікасць, гэта не мы, гэта рэжысёр. Ваша высокасць, справядліва будзе, калі старасту будзе судзіць гэты адвакат. Мудрая парада, каваль. Люди кажуть, процес отбылся и присуд был справедливый. Але после этого старосты уже никто не бачил. Кажуть, чорт домовился с Войтехами, каб вызволили ягоных чортовых братов. Узамен за гэта у кузни будет вечный жар. Ага, ён так само выпросил, каб стае пары, вербы садили далеко от вёсок, уздоўж дорог да сярод палёў. Бо каб хто, калі зняволить чорта, дык меншы сорам яму быў, хотя б перад дзецьмі. А цяпер можна? Не. А ў тытрах я буду? Так, так, так. У фільме здымаліся «Унучка Бабы-Яги».